9ят международный инвестфорум млын поспеху якія гэтым разам праходзіць у бабруйску прыехалі бізнесмены трох кантынентаў прадстаўніки 50 замежных кампаній баки паспелі не просто абмеркаваць супрацоўніцтва заключены конкретныя дамовы мы э, подписали 9 э, соглашений в целом у нас э, подписано договоров на сумму более Окаала, буду скажу так, 100 мільёнаў дораў. Як азначылі на выніковай прэс-канферэнцыі магілёўшчына ўжо цяпер распачынае актыўную падрыхтоўку юбілейнага 10 інвестыцыйнагафоруму.